Пра што Лукашенко паразважаў на лавачцы, чаму прапагандысты паведамілі пра зніжэнне пенсій і дзе вербная нядзеля абярнулася крывавым святам. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы пра ўсё вам раскажам. Суботнік з Умкай і развагі на лавачцы. У суботу Александр Лукашенко разам з Умкай і Колем прыехаў на пляцоўку будаўніцтва новага гістарычнага музея і парка народнага адзінства ў Мінску. Гэтыя аб'екты з'явяцца на месцы парка атракцыёнаў Дрымленд, недалёка ад Палаца Незалежнасці. Перад пачаткам працы на суботніку Лукашенко заклаў капсулу з пасланнем будучым пакаленням. Як звычайна, ўсё было абстаўлена ў фармаце міні-спектакля з завучанымі прамовамі усмешлівых бэрсэмаўцаў. Для нас, как для историков, очень важный день. Мы находимся на строительстве такого важного проекта, и мы надеемся, что в будущем этот проект станет символом памяти, преемственности поколений и нашего труда. Поэтому позвольте поблагодарить за возможность внести свой вклад в историю нашей любимой Беларуси своим трудом. Ну а первым сегодня приступает к работе сводный студенческий отряд студентов Академии управления и БНТУ. Будьте уверены, мы вас не подведем. Спросим Суп'яну. Пасля закладкі капсулы Лукашенко прыступіў да працы. Ён дапамагаў высаджваць алею з 80 чырвоных клёнаў, кожны з якіх мусіць сімвалізаваць год, які прайшоў з дня перамогі. Здароўя 70гадоваму палітыку хапіла толькі на адно дрэва, пасля чаго ён пачаў павучаць сваіх набліжаных. Першай была асабістая доктарка Алена Казак. За ёй у чарзе чакалі частая спадарожніца Лукашэнкі Уладлена Зайцева і гімнастка Ксенія Санкович. Георгиевна, иди, покажи. Смотрите, как надо. Георгиевна, возьми ручку правую. Правой рукой возьми за это. Это ж левая у тебя. Вот. Да, отдал бы замуж. Левый и правый. Тоже кардиолог у меня. Я же кардиолог. А, ты по сердцам. Так, Влада, покажи ты. Потом гимнастка наша. Ну. Ух ты. Видно, что у тебя дача где-то в Могилевской области, да? Есть? Есть. Ксюша, давай. Это тебе не на ковре ноги поднимать. Давай. Смотрите, Ксюша, возьми правой рукой как надо. Вот. Косить ты умеешь уже, дрова рубишь неплохо. Пасля непрацяглага сеансу працы на патеху камсамольцаў у аднолькавых кепках Лукашенко нашмат дольш пазабаўляў прапагандыстаў. Для гэтага яму з Умкам паставілі лавачку, і нібыта пенсіянер каля пад'езда кіраўнік Беларусі пачаў вяшчаць пра ўсё на свеце. У чарговы раз ён выдаў сваё асабістае бачанне прычын вайны ва Ўкраіне. Я часто задумываюсь о нашей братской Украине. Что лежало в основе этого конфликта? Причем здесь Россия, Путин и прочее, это уже потом было. В основе лежало разрушение экономики. Вы вспомните, что было накануне войны в Украине. Обнищавшие люди и супербогатые олигархи. Все это вот несправедливость, люди не знали, что делать. Им подкинули национализм и крайнюю форму уже фашизм, когда сжигали, к примеру, в Одессе людей, не их, как они считали, национальность. Седзячы перад работнікамі дзяржсмі, Лукашенко паразважаў і пра пошліны Трампа, і пра выбары ў Польшчы, і пра перспектывы Украіны ў Еўрасаюзе, якую нібыта там не чакаюць. Не абышлося і без меркавання наконт знікнення спікеркі Координацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай. Они ж там потеряли спикерку эту. Игорь об этом говорил уже. Найти не могут. Найти не могут. Так найдите хоть. Таксама Лукашенко не абмінуў увагай навіну пра запрашэнне ў Беларусь 150 тысяч работнікаў з Пакістана. Ён паспрабаваў супакоіць беларусаў, сказаўшы, што ўсіх запар запрашаць Украіну не будуць. Я ему говорю, ну вы отберите нам нормальных людей, посольство там будет контролировать с нашей стороны группа. Мы будем отбирать тоже людей. Вы давайте нам специалистов и лучше семьями. Если семья приехала, они работать будут. Поэтому на этом договорились, что мы в этом направлении будем работать. То есть мы сейчас сядем, выработаем подходы соответствующие. Я говорю, в Витебской и Гомельской областях мы готовы в Могилевской принять вашу рабочую силу.
Но мы должны видеть каждого. Лукашенко заявіў, што асаблівую зацікаўленасць у пакістанцах выявілі на баранавіцкім камбінаце «Блакіт». Цяпер беларускі бок прапрацоўвае пытанне лічбы запрошаных работнікаў. Ім абяцаюць стварыць такія ж умовы, як і мясцовым. У панядзелак Лукашенко ў Палацы Незалежнасці прыняў з дакладам кіраўніка Мінска Владзіміра Кухарава. Галоўнаму сталічнаму чыноўніку ён выказаў незадаволенасць колькасцю даўгабудаў, большасць з якіх цяпер у раёне Мінск-Свет. Яго, нагадаем, будуюць сербскія сябры Лукашэнкі і браты Карычы. Ну и сверхнормативные сроки строительства жилья. Но это недопустимо. Я так понимаю, это долгострой. У вас их 13, и из них в Минск-Мире 8. Но это вообще недопустимо. Они пришли сюда работать, заключили с нами инвестиционное соглашение, договора, взяли на себя обязательства. Пусть выполняют, если хотят работать здесь. Што стаіць за гэтымі заявамі, пакуль не зразумела, але гэта ўжо не першыя скаргі Лукашэнкі на адрас Карычаў. Усё часцей ён застаецца незадаволеным сербамі і тым, як яны вядуць бізнес у Беларусі. А тыя, у сваю чаргу, вінавацяць Лукашэнку ў тым, што праз яго яны трапілі пад санкцыі. Чым скончыцца сітуацыя, пакажа час. Не выключана, што нас чакае новая гісторыя нацыяналізацыі прыватнага бізнесу. Крывавае свята. Раніцай вербнай нядзелі Расія нанесла ракетны удар па цэнтру украінскага горада Сумы. Усяго былі выпушчаны 2 балістычныя ракеты. Адна трапіла ў будынак універсітэта, другая разарвалася проста над вуліцай. Баявая частка са шрапнеллю была свядома абраная для паражэння як мага большай плошчай і колькасці людзей. Жудаснае ваеннае злачынства прывяло да гібелі 34 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. Пацярпелі 119 чалавек. Па версіі Мінабароны Расіі, удар 2 ракетамі «Іскандер-М» быў нанесены па месцы нарады каманднага складу УСУ. Некаторыя украінскія крыніцы паведамлялі, што ў момант атакі ў Сумах праходзіла ўзнагароджанне вайскоўцаў, аднак уладу гэтую інфармацыю афіцыйна не каментавалі. Прапагандысты паведамілі пра зніжэнне пенсій з наступнага месяца. Як такое магчыма? Тэлеканал АНТ са спасылкай на Міністэрства працы расказаў пра тое, што з 1 мая будуць перагледжаныя памеры некаторых выплат для пажылых грамадзян. У прыватнасці, сацыяльная пенсія, па версіі прапагандыстаў, зменшыцца з 224 до 209 рублёў. Таксама, як паведаміла АНТ, будуць зменшаныя штомесячныя даплаты па ўзросце. Але ці магчыма такое ўвогуле? Як высветліла зеркала, прапагандысты дапусцілі памылку. Яны ўзялі стары памер бюджэта пражытачнага мінімуму, ад якога залежаць выплаты, і ад гэтай сумы вылічылі няправільныя сумы. Насамрэч, змяншацца яны не будуць, а наадварот, павінны павялічыцца. Новы памер бюджэта пражытачнага мінімуму, які будзе дзейнічаць з мая, мусіць назваць у канцы месяца. Хлуслівую інфармацыю з сайта і садсетак АНТ хутка прыбралі. Чарговы дзікі чэлендж лукашэнкаўцаў. Чыноўнікі апошнім часам любяць запускаць розныя флэшмобы, якія прысвячаюць любой нагодзе. Напярэдадні Дня перамогі Управленне спорту і турызму Мінаблвыканкама распачала онлайн-чэлендж 80 крокаў да перамогі. Адно з яго заданняў выглядае вельмі дзіўна. Чыноўнікі прапануюць пратрымацца 125 секунд, стоячы на адной назе з кнігай на галаве. Гэта нібыта адсылае да блакады Ленінграда, дзе ў самыя цяжкія дні выдавалі ўсяго па 125 грамаў хлебу. Лукашэнкаўцы заяўляюць, што, цытата, «Кожная секунда – гэта сімвал мужнасці тых, хто выстаяў у тыя страшныя дні». Відэа з выкананнем заданняў прапаноўваюць публікаваць пад адмысловым хэштэгам, а пераможцам абяцаюць прызы. У чэленджа ёсць і іншыя заданні, напрыклад, скачкі «Зорка», каб трэніраваць вынослівасць у памяць пра контрнаступ пад Масквой, або хада ў паўпрысядзе. Арганізатарам гэта нагадвае пра партызанскія атрады. У садсетках ужо з'явіліся першыя відэа. На адных заданні выконваюць дарослыя педагогі, але на большасці ролікаў дзеці. Стаяць на адной назе з кнігай на галаве прымушаюць цэлыя класы.
Улады паспрабавалі разабрацца, што адбываецца з бульбай. Аказалася, праблема глыбейшая за змяншэнне аб'ёмаў пасадак. У апошнія месяцы беларусы масава адзначаюць, што ў крамах цэны на бульбу выраслі, а выбар, наадварот, стаў горшым. Сітуацыяй публічна абураўся Лукашенка, але нічога не выправілася. Выданне «Зеркала» пры дапамозе Белпола атрымала непублічныя дакументы, якія праліваюць святло на праблему. Яшчэ ў лютым улады выявілі, што ўзніклі цяжкасці з пастаўкамі агародніны і садавіны з дзяржаўных стабілізацыйных фондаў. Вытворцы не пажадалі перадаваць дзяржаве прадукцыю па зніжаных коштах і аддалі перавагу экспарту. У выніку ў фонды трапіла агародніна кепскай якасці ці нават ужо сапсаваная. Да ўсяго іншага улады прыйшлі да высновы, што многія пастаўкі былі банальна невыкананыя. У крамы не дайшлі тысячы тонн бульбы, капусты, морквы, буракоў, цыбулі і яблыкаў. Пры гэтым попыт на бульбу ў параўнанні з мінулымі гадамі вырас на 40%. У сярэдзіне сакавіка прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчын даручыў падрыхтаваць законапраект для вырашэння праблемы. Улады прапануюць увесці льготныя крэдыты на закупку насення, субсідыі на прадукцыю, а таксама распрацаваць доўгатэрміновую праграму па будаўніцтве сучасных сховішчаў. Кіраваць працэсам даручылі віцэ-прэм'еру Юрыю Шулейку. У Бічанковічах навялі пантонны мост цераз Дзвіну, а на наступны дзень там здарылася трагедыя. У пятніцу ў райцэнтры Віцебскай вобласці ўрачыста адкрылі рух па пераправе, якую вайскоўцы ўзводзяць 16 гадоў запар. Аднак ужо на наступны дзень там здарылася трагедыя. Днём у суботу ратавальнікі атрымалі паведамленне аб патанулым у Дзвіне чалавеку. Як высветлілася, 55-гадовы мужчына ішоў па новым пантонным мосце, але на сярэдзіне ракі зваліўся з яго. Целы знайшлі на адлегласці 100 метраў ад берага. Што стала прычынай трагедыі, высвятляюць следчыя. У Мінску жорстка затрымалі блогера, якога абвінавачваюць у рэабілітацыі нацызму. Супрацоўнікі Губазіка пры падтрымцы спецназа проста пасярод белага дня схапілі на вуліцы 35-гадовага жыхара сталіцы. Сілавікі называюць яго прыхільнікам нацыянал-сацыялістычнай ідэалогіі, які вёў праварадыкальныя і нацыяналістычныя каналы, мэтай якіх была нібыта папулярызацыя і гераізацыя нацысцкага рэжыму, а таксама адмаўленне яго злачынстваў. Затрыманага таксама абвінавачваюць у тым, што ён праз стрымы, данаты і манетызацыю атрымліваў грошы ад падпісчыкаў. На відэа сілавікоў мужчыну прымушаюць казаць, што ён паблытаў берагі і цяпер шкадуе пра гэта. Супраць Мінчука завялі крымінальную справу за рэабілітацыю нацызму. Санкцыя гэтага артыкула прадугледжвае пакаранне да 5 гадоў калоніі. Стала вядома, колькі ударных беспілотнікаў збіла ў гэтым годзе беларуская супрацьпаветраная абарона. Камандуючы ВПС і войскамі СПА Андрэй Лукьяновіч у эфіры СТБ падзяліўся інфармацыяй пра залёты дронаў у паветраную прастору Беларусі. 2025 год мы зафиксировали 128 нарушений государственной границы в воздушном пространстве. У нас боевое применение 23 раза. Наши дежурные силы уничтожили 18 беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. Беларускі генерал не стаў удакладняць прыналежнасць збітых беспілотнікаў. Аднак статыстыка Лукьяновіча амаль супадае з лічбамі украінскіх маніторынгавых каналаў, якія фіксуюць залёты расійскіх БПЛА на тэрыторыю Беларусі. Сёлета падзенне дронаў фіксавалі ў Гомелі, Хойніках, а таксама ў Гомельскім і Брагінскім раёнах. Прапаганда і ўлады звычайна гэтыя выпадкі замоўчваюць. Чыноўнікі і прапагандысты адсвяткавалі Дзень сонца ў пасольстве Паўночнай Карэі. Камуністычная партыя Беларусі апублікавала справаздачу пра вечарынку ў дыппрадстаўніцтве КНДР у Мінску з нагоды дня нараджэння Кім Ір Сэна. 15 красавіка з 1997 года ў гэтай краіне адзначаецца як дзяржаўнае свята, якое называецца Днём сонца. Мяркуючы па фота, удзел у мерапрыемстве ўзялі не толькі камуністы, але і высокапастаўленыя чыноўнікі, віцэ-прэм'ер Юрый Шулейка і старшыня цэнтрвыбаркама Ігар Карпенка. КПБ ж прадстаўлялі кіраўнік кішэннай партыі і спаррынг-партнёр Лукашенка па апошніх выбарах Сергей Саранкоў, а таксама прапагандысты Алексей Дерман і Пятро Пятроўскі. Для гасцей паўночнакарэйцы арганізавалі ўскладанне кветак да сцяны з партрэтамі, урачыстыя прамовы і лёгкія закускі. Беларус прытуліў дзіка, і цяпер яны не расстаюцца. Незвычайнае сяброўства пачалося выпадкова. Летам блогер Ігар Ермаловіч пайшоў у лес, каб зняць чарговы ролік для свайго канала пра выжыванне ў дзікай прыродзе.
Раптом перед мужчынам апынуліся два малыя парасяты. Одно уцякло, а другое просто наляцела на блогера. Ярмалович забраў яго дадому, накарміў грэчкай і даў мянушку Яшка. Мужчына спрабаваў адшукаць маці, але ў яго не атрымалася, і цяпер Дік жыве ў блогера на двары. Ён быццам сабака бегае за гаспадаром і нават выконвае каманды. Хоць Яшка выглядае як свойская жывёліна, інстынкты дзікага звера ў яго праяўляюцца рэгулярна. Перакапаная зямля на ўчастку, пастаянныя пошукі арэхаў і жалудоў у лесе, а галоўнае – любоў да валяння ў гразі. Вось такие навіны панядзелка. Подписывайтесь на наш канал, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. Ну и, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.